Усім прывітанне, на сувязі Джексон Геймер, і гэта украсці за 60 секунд у Village Drive. Спачатку давай растлумачу табе правіла. Першае, даехаць ад кропкі А до кропкі Б. Другое, ехаць агрэсіўна. Трэцяе, прыехаць без копаў на хвасце. Замовец, фанат фільма павольны і спакойны. Яму паступіла інфармацыя, што аўтамабіль з трэцяй часткі зноў будуць выкарыстоўваць, і ён знаходзіцца на захаднім узбярэжжы ЗША. Ён фанат фільмаў гэтай серыі і жадае атрымаць падобны аўтамабіль прама са здымачнай пляцоўкі, а не якую-небудзь рэпліку. Усё раўно аўто знішчаць падчас здымак. Аўто трэба цалкам цэлае, як тэхнічна, так і знешне. Варта сцяржыцеся копаў. За здымак іх вельмі шмат у горадзе, ды і нядаўна мы ўжо выкралі там тачку. Вось такі у нас аўтамабіль зараз, сёння. Інтэлект копаў мяне вызывае жах, таму што, вельмі странна, калі ты нічога не успеў зрабіць, яны ўжо табе преследуюць. Гэта зусім цяжка. Окей. Тень. Адчыняй дзверы аўтамабіля і пагналі. Окей. Вось, паглядзі, ён уже мяне преследуе. Я паспрабую сёння размаўляць на беларускай, таму мае памылкі абавязкова папраўляйце мае памылкі ў каментарах. Гэта вельмі варта. Так. Поехали, ужо поехали. Ужо трэба ехаць. Вось такі аўтамабіль. Як думаеш, адкуль гэты аўтамабіль? На што ён пахож? Даўно не было відэа, так што прабачце за гэта. І зноў у нас бемка. Зноў гэта украсці за 60 секунд. Але выйшаў рэмастер гэтага аўтамабіля, таму я не мог. Дзякуй. Вельмі дзякуй. Зноў. І ўсё зноў. Паспрабуем. Не паспрабуем, а нам трэба прывезці аўтамабіль цалкам. Як тэхнічна, так і знешне, таму будзем спрабуем не без пашкоджань. Можа, не. Адключым фары. Не трэба яны нам. Як ты разумееш, я ўжо на гэтай мапе катаўся. Так вось. Прошлое відэо было
якраз пра усё гуд з подвеской. Усё гуд. Прошлое відео было про якраз из рубрики «Украсьте за 60 секунд». Вось, і зноў украсьте за 60 секунд, як казаў, таму што выйшаў рэмастер гэтай тачкі. І вось гэты рэмастер вельмі падобны на Nissan Silvia S15. Ну гэта ззаду, а уперадзе ён похож, падобны на іншую Сільвію, але вельмі похож. Таму я вырашыў і гэтую аклейку знайшоў. Таму я вырашыў, а чаму бы і не зрабіць зноў выкрасці за 60 секунд. Гэта было вельмі блізка. Яй-яй-яй-яй. Вось. Таму спадзяюся, вось што гэта. Яшчэ у нас новая камера. Так, зараз красиво можна разглядаць пашкоджанні. Яна аўтаматычна актывіруецца. Не так сказаў, але я зноў зрабіў знешняе пашкоджанне. Гэта не трэба нам. Гэта нам не трэба. Вось. Не чапай мяне. Я еду до кропки. Так вось. Я доказать так и не могу. На гэтай мапе я катаўся у прошлым відэо і яшчэ раз дзякую, коп. У гэтым відэо я катаўся у гэтым відэо щось я кажу. У прошлым відэо я катаўся на гэтай мапе. І таксама ой-ой-ой, як блізка. Ну, ты разумееш, так? У прошлым відэо я катаўся на гэтай мапе і в рубрыцы выкрасці за 60 секунд. Вось, але як казаў, новая, не новая, рэмастер гэтай тачкі выйшаў, таму я вырашыў зафільмаваць яшчэ адно відэо на гэтай мапе у гэтай рубрыцы. І як я ўжо казаў, спадзяюся, вы толькі радыя гэтаму. Гэта была моя памылка.
вельмі крытычная памылка была, таму што я мог прайсці там. Дрифт корч, але нельзя пашкоджанне, нельзя. Так замоўнік казаў. Таму слухаем і павінуемся. Дзякуй, коп, дзякуй. Але гэта было вельмі цікава, як ён прыляцеў да мяне. Блізка, блізка, вельмі блізка. Дзякуй, што прапусціў мяне. Але у прошлой серии у нас не было дрифт-карча, у нас была гоночная тачка, гоночное авто, гоночная машина. Як хочешь, так и кажи. Может быть... на халеру. Цяжка, вельмі цяжка, калі за табою 3 копа. Гэта... Калі я тэстыраваў... Я перад відэа тестую, як правильно. Поправляйте меня. Мапу, тестую тачку, каб серія цікавай выйшла. Гэта не секрет, это я ўжо много раз казаў. Ой, як цікава получилось. Вось, і у тэст, калі я тэставаў гэту мапу і гэту тачку, усё было вельмі гуд, як я б казаў. О, гэта блізка было і красиво. Вось, а зараз чамусьці не выходзе даехаць. Але мы зараз блізка, мы зараз блізка. Лепш тут прайсці, чым... Усё, мы на фінальнай лініі. Таму можна быць спакойнее. Неяк не так зноў, але выправляйте мае памылкі. Гэта вельмі дапаможа каналу, таксама мне. Так. Памятаеш, без копаў на хвасце, таму адразу нам трэба скінуць копаў з хваста. Трэба скінуць копаў з хваста. Вось сюды, давай сюды.
Ай! Ёсць пашкоджанні. Ай, ёсць пашкоджанні. Ты бачыш? Заднюю фару зламаў. Вось гэта была крытычная памылка. Гэта была вельмі крытычная памылка. Але ж зноў паспрабуем прайсці. Трэба прайсці. У гэтым сэнс рубрыкі. Ой. Дзякую, што вы ўжо разбіліся тут. Таму я просто поеду. Спадзяюсь, картинка вітаю. Так. Фу, як я переживаю. Давно не фильмовал. Так яшчэ і такое цяжкае заданне на дрифт-карче угнаць ад копаў. Ад 3 копаў. Не 2. Не 1, а 3. У предыдущей... Не так. Але... Холера. У предыдущей частке я некий дебил. Або что? У предыдущей частке гэта была 10-я серия, юбилейная. У предыдущей частке мы выкрали некий цікавый автомобиль, и там у нас было 5 копов. Але гэта был не дрифт-корч, тому было просто угнать от копов. А зараз у нас дрифт-тачка, на якой треба усё добра. Зараз усё добра. Ой. Вельмі цікаво выйшла. Не. Ну вось зноў моя памылка. Прабачце за тое, што я пропусціў показ пашкоджень. Я могу лепш выбрать другі шлях, каб прыехаць да кропкі, але так цікавіце. Таму мы будем
спрабаваць по гэтаму шляху праехаць. Я не кахаю гэтыя лагі. Што я хацеў казаць? Не кахаю я гэтыя лагі. І ўсё. Як я... Ты бачыш? А, усё. Трафік. Я табе кахаю. Трафік. Вось, зноў прабачце, зноў забыў пра пашкоджанне. BeamNG Drive Stories даўно не выхадзіў. Ведаю, але сцэнарый яшчэ ў праце. Я зразумеў, ён мяне пратараніў. Таму адразу начинаем зноў. Я спадзяюся, гэта не будзе вельмі доўга, таму што зараз вельмі цяжка рабіць монтаж. Няма столькі часу, каб гэта рабіць. Вось так. Я табе дзякую. Копы, такія копы. Вы паглядзелі на пашкоджанні? Я... Таму што гэта вельмі доўга зацянецца. Таму некалькі секунд праглядзелі і ўсё, хапае. Пагодзь, гэта трэба паглядзець. Ёсць ли пашкоджанні? Або не? Пагодзь, зараз. Гэта... Я кахаю гэта. Гэта было вельмі блізка. Продолжим движение. Усь. Гэта таксама было блізка. За гэта я і кахаю ганяцца з большым числом копаў, чым з двумя або аднім копам. Гэта цяжка, але вельмі цікавыя кадры выходзяць. Вельмі цікавыя кадры выходзяць.
Чё, як у тебя справы? Напиши в комментариях. Так, тут у нас злой коп. Пошкоджені ёсць тому, что якась помилка. Гульнявая помилка якась. Ігнорим. Ігноруємо. І спрабуем зноў. Калі будзе шмат памылак, шмат спроб, я гэта зразумеў. Я гэта выражу і ўсё. Але выражу, але якісь-небудзь моманты ставлю цікавыя, таму што ну гэта вельмі шмат часу прайшло. Спадзяюся, што мы прыедзем. Я ўжо быў на кропке, але зачапіўся за забор. Усё добра. Так, усё добра. Таму вітаю, дядя паліцейскі. Вось так. Лепш тут. Ай-яй-яй-яй-яй. Трохи не хватило. Трохи. Фух. Это тяжко. Я думал, что будет усё легко. Вось чаму ты вырашыў паехаць зараз? Паглядзелі на пашкоджанні, паехалі далей. Таму што ў нас няма часу. У мяне няма часу гэта монтаваць, але як правільна, напішыце ў каментарах. Вось. Мне ўжо трэба быць на кропкі Б. Я ўжо патрэбен быць на кропкі Б. Але за сваей памылкай я не на кропкі Б зараз. Я пачакаю. Ох, яшчэ один момант. Паглядзі, я гэта было вельмі блізка. Пашкоджань няма? Я не бачу пашкоджань. Таму
Поехали. Калі были бы... Можешь забыть гэта. Ужо ёсць пашкоджанні. Пытань зараз няма. Чуе будет много катаў. Выразок. Выразанных моментов. І зноў привіт. Не чапай мяне. Дзякуй. Вельмі дзякуй. Вось так вельмі добра. Вось так вельмі добра, калі яны не злые, як тварыны. Так, я про тварын. Не злые, як тварыны, а добрые. На 4-й не жадае дрифтить автомобиль. Тихо. Ты же не... Фу. Зараз глядим. Усё добра з подвеской. Фу. Усё добра з подвеской. Няма ніяких пашкоджень. Чому зараз? Я мог паузу включить и усё. Одна кнопка и усё. Одна. Больше нічога не трэба было. Просто паглядзець пашкоджанні. Няма. І ўсё. І паехаў. І не трэба больш нічога глядзець. Пашкоджань няма. Пачакаў, калі табе паціраюць купы. І ўсё, і паехаў. Чаму вырашыў там стаяць? Не разумею. Гэта было блізка. Зноў гэта... Ну, окей, гэта было не так блізка, як нейкія моманты ўжо былі. Але гэта жахліва было. Таму што я вытвараю якісь вельмі глупыя памылкі. І гэта не вельмі добра.
І знов привіт. Дядя поліцейський. Трафик. Я тебе жадаю не лезть под меня. Так, теперь нам треба уйти от копов, каб яны за нами не ехали. Вось сюды давай паспрабуем. Давай паспрабуем сюды. Або сюды. Пачакаем нейкі час, дзе? Вось тут. Вось тут. Я рад, вельмі рад, што гэта закончилось. Немного. Трохи зачепились. Усё добра, усё добра. Ну, все. Усё. Усё. Мы приехали. Таму можем на гэтым закончыць. Дякую табе за перагляд. Я спадзяюся, ты ўжо паставіў падабайку, падзяліўся з гэтым відэа. І яшчэ раз дзякую цябе за перагляд. Усім удачы, усім пакуль-пакуль.